Настойка верасу, выкарыстанне тэхналогіі 3D-друку ў дзіцячай кардыахірургіі, тэст сістэмы да вызначэння адчувальнасці да антыбіётыкаў. Свае інавацыйныя медыцынскія распрацоўкі прадставілі вучоныя на выставе ў Віцебску. Падчас прэзентацыі яе ўдзельнікі абмеркавалі магчымасці камерцыялізацыі навуковых прапаноў і праектаў. З некаторымі з іх пазнаёмілася наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Віцебскі медыцынскі універсітэт заканадаўца новых ідэй і праектаў. І зусім не выпадкова, што прэзентацыю апошніх распрацовак у медыцыне вырашылі арганізаваць менавіта тут. Сярод аўтараў заяўленых праектаў і малавядомыя імёны ў навуковым асяроддзі. Так, дацэнт кафедры фармакагназіі Аксана Верамчук дэманструе настойку верасу звычайнага для лячэння запаленчых захворванняў суставаў. Аўтар распрацоўкі пераканана, прэпарат добра зарэкамендуе сябе на фармацэўтычным рынку. Научные исследования проводились только в рамках изучения химического состава данного растения и некоторых фармакологических свойств. Мы же доказали противовоспалительную активность, которым обладает данное растение, и разработали технологию получения, на наш взгляд, наиболее простого лекарственного средства, которое можно на сегодняшний день получить, это настойка. Вучоныя Брэсцкага навукова-тэхнічнага парка прадставілі інфармацыйную сістэму «Адзіны рэгістр донараў Вібрэцкай вобласці», над стварэннем якой плённа працавалі 4 гады. Пілотны праект запусцілі ў сябе ў рэгіёне, і, як аказалася, гэта зручна, эканомна і, галоўнае, бяспечна. Сегодня мы готовы на всю республику его предложить, чтобы автоматизировать, и вся республика была в единой системе. Это будет удобно, это логистика, это та же безопасность, потому что какие-то аварии, катастрофы и локальные, и туда нужно понять, что нужно какой-то объем предоставить. То есть это все будет видно и будет работать и позволит сохранить жизни граждан. А вучоныя Рэспубліканскага навуковага практычнага цэнтра дзіцячай хірургіі сталі наватарамі ў сферы выкарыстання 3D-тэхналогіі. З яе дапамогай яны дыягнастуюць самыя складаныя прыроджаныя парокі сэрца і паспяхова праводзяць падобныя аперацыі ў дзяцей любых узростаў. До операции мы распечатываем эту модель и используем ее для предоперационной подготовки. То есть мы, как хирурги, перед операцией видим все структуры, все взаимоотношения и расположение органов, что позволяет нам снизить время оперативного вмешательства, снизить послеоперационное осложнение и позволяет нам успешно лечить детей. Сярод інавацыйных распрацовак і дыягнастычныя тэст-сістэмы для вызначэння адчувальнасці да антыбіётыкаў і метад падбору лекавых сродкаў і іх дазіровак на аснове генетычнага аналізу ДНК чалавека і выкарыстання тэкстыльных матэрыялаў. Кожны праект заслугоўвае права на жыццё. Застаецца толькі адшукаць інвестара-вытворцу, які змог бы рэалізаваць задуманае і данесці распрацоўку да спажыўца. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны Віцебск.